Сёння мы прыехалі на культавы мінскі рынок Ждановічы, каб даведацца пра модныя тэндэнцыі гэтага сезона. Так как у меня женский товар, женское пальто из ткани. В моде будут прямые модели, осень, зима, зима с мехом. А пра колеры што можаце сказаць, якія можа колеры будуць папулярныя? В этом сезоне популярны более спокойные цвета: серый, серо-голубой, бежевый, все оттенки пастельных тонов. В основном товар из России. Устраивает качество, цены демократичные, мы их не завышаем, наоборот, идем покупателю навстречу, поэтому все хорошо. Не знаю, пока что не знаю. Только сезон начинается. А какие вот цвета модные в этом году? Кому что нравится, я не знаю. У каждого свой вкус. Добры дзень, раскажыце, калі ласка, пра модныя тэндэнцыі гэтага сезона. Ага, дзякуй. Ну, вялікага попыту ў людзей няма ў гэтым годзе, таму што няма грошай. Больш класічныя мадэлі, цёмныя, сіні, чорны, штосьці такое. Так сказаць, што вот ёсць вось такі тренд, такога няма, прабачце, калі ласка. Глядзяць не тренд, а кошт. Да, безумоўна, ёсць напрамкі, вот, ад чаго, ну, прытрымліваюцца нашы пакупнікі, але ж ўсё ж такі гэта ўсё ж такі кошт. Параўноўваюць цэны ў гандлёвых цэнтрах, здесь, там, дзесьці яшчэ, вось, потым робяць свой выбар. Што ў трендах этого сезона модных? Вы лучше у продавца спросите. Абсолютно ничего не модно, людей просто. Да не буду я.